правітанне шаноўнае спадарства з вамі кастусь жыве беларусь слава украіне маю добрые навін папершае той прыбор начного бачання пвес четырнадцать на які мы разам з вамі назбіралі сродкі і прыдбалі паспяхова даехаў да до хлопцаў на фронт дзякуму кастусу і підписснікам яго ютуб каналу атаку з пану лукасу і кумандзі софтіз литве за допомогу спредвання цього пБкий допоможе нам бурнетти державу слава краіне Я таксама са здавальненнем долучаюся да до падзякаў велічезны шчыра дзякую усім прычеттна Усім хто допомагаў збіраць сродкі на гэты прыборначного бачення пану лукасу і камандзе эн софт усім хто допамагаў яго набываць і перадаваць хлопцам на фронт Мы разам з вамиамі зноў зрабілі важную справу. Мы разам з вамиамі яшчэ раз трошачки наблізілі перамогу А перамога будзе я даведваўся. Але гэта яшчэ не ўсё. Збор сродкаў на цеплавізар для батальёна Нгу аператыўнага прызначэння імяергея кучыцкага таксама паспяхова завершаны. Боль таго гэты теплоавізар Быў прыдбаны і ўжо адпраўляецца да хлопцаў на фронт. Я абавязкова апублікую тут, як заўсёды, інфармацыю, як толькі ён да іх даедзе. Ячэ раз велічэзнасць, шэрадзяку, усім прычэтным, усім, хто дапамагаў збіраць сродкі на яго. Усім, хто дапамагаў яго набываць і перадаваць на фронт. Мы яшчэ раз зрабілі важную справу і яшчэ раз на трошачкі наблізелі перамогу, якая будзе я даведваўся і як я абяцаў аўтар самага вялікага даната атрымае якасці сувеніра вось гэтую трофейную варожую разгрузку гэта наш падпісчык які ахвяраваў на гэты цеплавізар одну тысячу еўра великкі дзякую вам ну што ж мы працуем далей на жаль вона яшчэ не скончылася і І вораг пакуль што убирацца назад на свае балоты пакуль не спяшаецца. Зараз я аб'яўляю аб сбор сродкаў для 15 палка НУ, батальон Дбаз, ім неабходнай радыёстанцыі Матарола 46,1 і 481. Далучацеся, усе рэквізіты вось тут пад відэа, а таксама в апісанні да канала. Працуем. З вами кастусь слава украіне жыве беларусь яшчэ каратеннечка про рацыі одна рация каштуе от 600 до 800 евро у залежнасці ад комплектацыі продавца і нам неабходная любая колькасць 35 10 15 20 штук тому долучайтесься любая ваша падтрымка дапамога будзе дарэчны дзякуеш раз працуем